Лепших механізатараў, удзельнікаў чэрвеньскай кормарыхтуючай кампаніі вызначылі ў Магілёўскай вобласці. Больш за ўсіх зялёных кармоў скасіў механізатар Геннадзь Карабанаў з гаспадаркі Неўскі агра Абруйскага района. 2001 гектар. Мікалай Усенка з гаспадаркі АСБ Аграгарадзец Шклоўскага района лідар у прасаванні 2519 тонн. На падборы і драбленні сіласу і сенажу вызначыўся Константин Пятруша гаспадаркі Рассвет імя Арлоўскага Кіроўскага района 18948 тонн. Владимир Кузьмін, механізатар з Мсціслаўскай віхры, адвёз у сховішча 3606 тонн зялёнай масы. Гэта лепшыя вынікі па вобласці.